Прывітаначкі, даражэнькае ютуберства, гэта Артём Прапісноў, і я вам сёння распавяду тэорыю монтажа. Паехалі! Пау! Што такое монтаж? Навошта ён патрэбен? Што з ім трэба рабіць? Якія прылады выкарыстоўваць? А як монтаваць? Якой моцы кампутер патрэбна? А ці можна монтаваць на тэлефоне велізарныя ролікі? Ці можна? Можна. Пра гэта мы сёння пагаворым, а пра што не распавяду вам я, распавядзе Валера. Таму паехалі. Спачатку паразмаўляем, што такое монтаж. І пачнем мы з таго, што вельмі важна разумець. Ваша падрыхтоўка да роліка, яна вам скараціць час на тым, як вы будзеце яго монтаваць. То бок, добры перадпрадакшн не патрабуе вялікіх намаганняў на постпрадакшне. І, дарэчы, ёсць 3 этапы прадакшна. Перадпрадакшн, у гэты этап уваходзіць усё, як вы рыхтуецеся да роліка. То бок, што вы пішаце ў сцэнарыі, якія лакацыі вы будзеце выкарыстоўваць, на што здымаць, у якіх момантах у вас будуць нейкія відэаўстаўкі, там голас і гэтак далей. Прадакшн, то бок гэта здымкі відоса, і постпрадакшн, гэта калі вы відос уже монтуеце. Што такое сам монтаж відэа? Гэта працэс стварэння паслядоўнасці з розных відэакадраў, знятых рознымі камерамі або атрыманых з розных крыніц з мэтай стварэння гатовага відэа. У ходзе монтажу відэаматэрыялу адбываецца абрэзка, злучэнне, накладанне гуку, даданне эфектаў і іншых элементаў, што дазваляе стварыць скончаны прадукт згодна з дадзеным мэтам і патрабаванням. То бок, вось глядзіце, зараз вы бачыце відэа на гэтую камеру знята. Вы бачыце мой экран, які я записываю асобна. Вы чуеце гук, які я записываю асобна. І гэта, дарэчы, ўсё 3 розныя прылады выкарыстоўваюцца. І каб іх аб'яднаць, каб вы маглі паглядзець гэты ролік, я ролік буду монтаваць. Вось што такое монтаж. Я буду неяк іх склеиваць відосы, я буду неяк вам нейкія пераходы рабіць і гэтак далей. Я буду са звукам нейкую працу весці. Карацей, працы будзе вельмі шмат, і гэта ўсё пад сабой аб'ядноўвае слова монтаж. І галоўнае ў монтажы гэта не камера, гэта не святло, а ваш скіл, ваша асэнсаваная нагледжанасць. Гэта менавіта тое, пра што мы з вамі размаўлялі на другім занятку. Мы там аналізавалі канкурэнтаў. Навошта? Каб мець навык асэнсаванай нагледжанасці. Вы можаце падглядзець нейкія інструменты, нейкія прылады, нейкія спосабы, нейкія пераходы, графікі, подпісы і гэтак далей. Усё гэта вы можаце падглядзець у сваіх канкурэнтаў. Ну і скарыстацца ў сябе ў кантэнце, таму што вам гэта будзе вельмі карысна. Вам не трэба прыдумляць ровар, ён ужо зроблены, яго трэба проста да сябе прывесці. Для гэтага вам патрэбен ваш скіл, і гэта галоўнае ў монтажы. Так вы будзеце ведаць, якія пераходы там да сябе вы хочаце, вы будзеце менш часу траціць на перадпрадакшн і гэтак далей. І важна разумець, што калі ў вас ёсць асэнсаваная нагледжанасць, калі вы разумееце, што і як робіцца, то монтаж для вас становіцца як мастацтва ды творчасць. То бок вы робіце нейкія пераходы, спецэфекты, і вы ад гэтага, шчыра кажучы, кайфуеце. Асноўныя моманты, якія трэба разумець. Па-першае, гэта рытміка. У геймінгу, то бок у камп'ютарных гульнях ёсць такое правіла 40 секунд. То бок, калі вы гуляеце за нейкага персанажа і у вас 40 секунд нічога не адбываецца, то вы пачынаеце сумаваць. Вам становіцца нудна гуляць у гэтую ігру. Таму разработчыкі, распрацоўшчыкі, яны дадаюць нейкія штукі, там, каб монстр нейкі вылезці, нейкая машынка там выехала і гэтак далей. Максімум кожныя 40 секунд. Таму гэта правіла я вам прапаную выкарыстоўваць таксама ў відэа, але кожныя 20-40 секунд, каб у вас нешта змянялася. Напрыклад, каб кропіўся кадр, то бок павялічваўся, каб, я не ведаю, нейкі спецэфект адбываўся і гэтак далей. Саунд-дызайн.
Як працаваць з музыкай, вось што гэта значыць. Музыка, яна задае тон. Вы можаце зрабіць сваё вельмі сур'ёзнае відэа, дзякуючы музыке, не самым сур'ёзным. А можаце, наадварот, напрыклад, распавядаючы пра вясёлую тэму, засумаваць. Гэта ўсё робіць музыка. Як раскрываць гісторыю, то бок сторытэлінг. Мы пра гэта ўжо распавядалі на нашым мінулым занятку, таму я раю паглядзець прэзентацыю на класруме і, дарэчы, магчыма зрабіць дамашку і зняць відос па трохактавай структуры і намагацца зрабіць правільны сторытэл, каб вельмі цікавы пачатак, каб у сярэдзіну нешта ўставіць і натхняючая канцоўка. Гэта такі базавы шаблон якаснага сторытэлінгу. Прапаную і вельмі раю. Як рэндэрыць? Гэта калі вы ўжо змантавалі сваё відэа, то бок усе склеечкі, нарэзачкі вы зрабілі, вам трэба гэта відэа неяк экспартаваць, зрабіць яго відэафайлам, а не проста склеечкамі, нарэзачкамі ў праграме. Таму пра гэта мы параспавядаем трошачкі далей і шмат чаго яшчэ. Дарэчы, склейкі. Яны бываюць некалькіх відаў. Ну і што такое склейкі? Адразу скажу, гэта калі вы сумяшчаеце два відэа, напрыклад, адно і другое, і вам трэба з імі нешта зрабіць. Напрыклад, вот у вас ёсць склеечка, бываюць склеечкі, напрыклад, простыя, то бок іх яшчэ называюць каты. Гэта калі вы бярэце, напрыклад, на две камеры, і вось так паварочваецеся і можаце распавядаць. Вось такая звычайная склеечка, то бок проста, як я взяў адзін кадр і другі, гэта звычайны кат. Можа быць нейкі пераход паміж імі, і гэта таксама вельмі важна разумець. Кадры бываюць, план бывае агульны, сярэдні, дальні, буйны. Яны называюцца па крупнасці прадметаў у кадры. І склейваць. Чаму я напісаў тут склейкі? Таму што вы можаце, напрыклад, агульны кадр сумясціць, напрыклад, з буйным. То бок у вас пасля агульнага кадру можа быць буйны, да, ці дэталёвы ўвогуле. Але што такое дэталёвы і як іх склейваць, вось можна пабачыць па такой таблічцы. Напрыклад, у вас агульны план, потым ідзе такі сярэдні, потым дэталёвы на глаз, на вока, да, а потым увогуле нейкі там чалавечак малюсенькі, дзесьці там далёка-далёка, і вы так склейваеце. Карацей, я раю карыстацца гэтай таблічкай, яна рэальна нармалёвая, можна выкарыстоўваць у сябе і здымаць нейкія планы, напрыклад, калі вы працуеце з людзьмі, калі вы здымаеце людзей. Ёсць яшчэ такі вельмі просты від склеек, гэта называецца L і J монтаж. Чаму L, чаму J? Чаму ўвогуле яны так назваліся? Глядзіце, здесь у нас, калі мы дамалюем такую умоўную буквачку, то гэта будзе буква L ангельская. Бачыце, у нас вось тут заканчваецца відэа, а вось тут заканчваецца гук. То бок у нас атрымаецца, што новае відэа пайшло, а гук яшчэ ідзе стары. Ці наадварот, можа быць, што ў вас яшчэ няма відэа, а ўжо ідзе гук. Яшчэ бывае склейка па кірунку руха. Гэта менавіта тое, што я зрабіў толькі што, хвіліну ці некалькі назад у гэтым відэа, то бок калі вы паварачваецеся, напрыклад, я вось зараз павярнуся, у меня камера стаіць злева, я павярнуся направа, пум, і здесь я магу просто з другой камеры, напрыклад, я магу ўжо ўключыць, як я гэта і рабіў, просто зняць сябе, і гэта будзе нармалёва глядзецца. Гэта можа быць яшчэ там пад нейкі рытм, пад нейкі біт музыкі ці нешта такое кшталту. І мы ўжо пераходзім да фіналачкі, гэта рэндэр. Для YouTube можна выкарыстоўваць вось такія настройкі. Яны нармалёва падыходзяць, раю імі карыстацца і взяць для сябе проста як шпаргалку. Яны плюс-мінус аднолькава называюцца ва ўсіх монтажных праграмах, а ў некаторых ёсць ужо гатовыя шаблёны, вам проста трэба націснуць YouTube і нажаць рэндэр ці кнопку экспорт. Гэта таксама будзе працаваць. І глядзіце,
Гэта ўсе склейкі, гэта ўсё, пра што мы з вами толькі што паразмаўлялі, гэта вам дае і павялічвае колькасць, дакладней, прабачце, глыбіню прагляда. То бок праз склейкі, праз саунд-дызайн, праз кожныя 40 секунд, калі вы будзеце нешта даваць, людзі не будуць сумаваць, яны будуць глядзець ваша відэа, яны не будуць яго нікуды перагортваць, нейкі іншы відос уключаць, яны будуць глядзець вас. Таму карыстайцеся, калі ласка, пішыце добрыя сторытэлы, пішыце добрыя гісторыі, ну і не забывайце, што якасны контент ствараеце вы, именно, літаральна менавіта вы. У вас мусіць быць скіл ютубаўскі, вы мусіце ў гэтым разбірацца. Гэта вельмі агульныя тэмы, якія насамрэч немагчыма разабраць за 6 заняткаў. Таму мы вам зараз з Валерай даем такую магчымасць проста пачаць, але ўжо далей, калі ласка, разбірайцеся, вучыце, глядзіце YouTube, чытайце кніжкі, якія я вам прапановваў, чытайце, развівайцеся і давайце рабіць разам беларускі YouTube больш якасным. Да пабачэння!